Кожны год па традыцыі галоўнае дзяржаўнае свята пачынаецца на плошчы Свабоды ля мемарыяла воінам, якія вызвалялі Брэст. Мы отмечаем не только независимость, и одно, мы отмечаем тех, которые эту независимость отвоевали. Если бы они не воевали, то не было независимости. А мы были зависимы от немцев. Так что этот праздник, я считаю, тоже очень-очень связанный с теми, которые лежат. И мы должны им кланяться. Пад гукі фанфар да абеліска воінам-вызваліцелям ускладзены карзіны з кветкамі ад органаў выканаўчай улады горада і гарадскога савета дэпутатаў, дыпламатычнага корпуса, ветэранскіх і маладзёжных арганізацый. Працягнуліся ўрачыстасці ў Брэсцкай крэпасці Героя, месцы асабліва вызначальным. Адсюль пачыналася вайна, і менавіта тут бессмяротны гарнізон паклаў пачатак шляху да перамогі і незалежнасці. Словы падзякі ўсім загінуўшым у кветках, якія ляглі да вечнага агню цытадэлі. Памяць аб загінуўшых у хвіліне маўчання. Вечная слава героям! Урачыстасці ў крэпасці завяршыліся маршам воінаў брэсцкага гарнізона. Кіраўнік вобласці Анатоль Ліс павіншаваў усіх жыхароў Брэшчыны з Днём незалежнасці. Сегодня праздник всей страны, он связан с независимостью, прежде всего, нашего государства, но он совмещен, этот праздник, с освобождением Белоруссии, прежде всего, города Минска от немецко-фашистских захватчиков. Пожелать хотелось бы, чтобы мы помнили этот день всегда, и то, что наше государство является независимым, оно было и будет в дальнейшем независимым государством. Ну и, конечно, вспоминать, значит, тех, кто отдали жизни за свободу и независимость нашей Родины. Этот год и следующие 2 года, значит, объявлены годом Малой Родины. Это продолжается, президентом нашей страны принято такое решение. Хотелось бы пожелать, чтобы мы действительно поддерживали тот порядок, который есть в нашей области, и, значит, сделали, чтобы наша область была краше. Каля мемарыяльнага комплексу ў памяць воінаў-вызваліцеляў пачалося святкаванне Дня незалежнасці і на Піншчыне. Прадстаўнікі гарадской улады і працоўных калектываў, дэпутаты, члены ветэранскіх арганізацый, моладзь прыйшлі сюды, каб аддаць даніну памяці тым, хто цаной уласнага жыцця здабываў перамогу і незалежнасць. Мы в этот день чествуем нашу отчизну, страну с уникальной историей и наследием. Для каждого человека Беларусь начинается с его малой родины. И потому у Дня Республики есть не только общенародное, но и личное измерение. Хвіліна маўчання ў складанні вянкоў і кветак да помніка вызваліцелям. Сучаснікі павінны памятаць пра подзвіг тых, хто здабываў перамогу дзеля будучыні дабрабыту нашай краіны, гавораць жыхары горада над Пінай. Каждый год стараемся прийти, побывать на таком мероприятии, почтить героев, защищавших нашу Родину. И боровшихся за независимость, за то, чтобы мы жили под мирным небом и могли имели возможность такой спокойно гулять по нашим улицам красивого города. На працягу ўсяго дня ў Пінску праходзілі ўрачыстасці з нагоды свята незалежнасці, тэатралізаваныя прадстаўленні, песні, танцы. Святочныя мерапрыемствы праходзілі ва ўсіх кутках Брэшчыны, ад вялікіх гарадоў да невялікіх населеных пунктаў. У аграградку Жамчужны Баранавіцкага раёна свята таксама распачалося з традыцыйнага мітынга-рэквіема. Зачастую нам не хватает времени, чтобы оценить масштаб перемен, происшедших со страной за 74 года. Беларусь совершила столь гигантский рывок в своем развитии, о котором не могла даже помыслить на протяжении веков. Только за годы независимости страна многократно приумножала свой экономический потенциал, превратила современную индустриальную и аграрную державу. Да падножжа помнікаў і абеліскаў у Дзень незалежнасці традыцыйна ўсклаліся вянкі і кветкі, прагучалі памятныя зброевыя залпы. І быццам у процівагу ўспамінам пра ваеннае мінулае лёгка і радасна ўзняліся ў сённяшняе мірнае неба рознакаляровыя паветраныя шары. У Брэсце ўвечары святочную праграму да Дня незалежнасці працягнуў канцэрт з удзелам фіналістаў абласнога музычнага праекта «Дэбют з аркестрам», які адбыўся на плошчы Леніна. Замечательный день, и я думаю, что нужно поздравить всю страну нашу, весь народ наш, и, конечно же, пожелать процветания нашей республики. Это праздник, который является, объединяющим для людей разных возрастов, потому что это не только День независимости, это и освобождение нашей республики от немецко-фашистских захватчиков. И я считаю, что вот такое объединение это для старшего поколения и для нашего молодого поколения. Для каждого народа такой день важен, поскольку люди себя ощущают вместе, что они едины, что они нация, что у них есть свободная страна. Завяршальным аккордам святкавання стала агульнарэспубліканская акцыя «Спяем гімн разам». А ў 23 гадзіны неба над Брэстам рознымі колерамі расквецілі залпы салюту.